Усім зычу добрага дня. Працягваецца наше падарожжа ў пошуках беларускай фальклорнай спадчыны. Амаль усю зіму мы разам з вами калядавалі. Прыспеў час пакрысе развітвацца з зімою. Гэта «Наперад у мінулае». Мы на самай мяжы ў гомельскім Палессі. Паехалі. Я на нашей улице, я на нашей улице стекло. Це разбойцы стекло, це разбой. Юсе хлопцы, разбойцы, юсе хлопцы, разбойцы, убили жабу на колодц. Убили жабу на колодце, убили жабу на колодце, поделили полапуц. Мінулым разам у вёсцы Казлы мы распачалі масленічны тыдзень. Сёння нас чакае працяг, так званая шырокая масленіца. Будзем святкаваць разам са шматлікімі калектывамі Ельскага раёна і, натуральна, з вами. Шанували, гонорили, шанували, гонорили, да свинями спать ложили. Я свинями не водится, я свинями не годится, треба було й оженить. Ну а сёння мы збіраемся ўжо ў Мінску, ў студыі гуказапісу. Будзем узгадваць, як напрыканцы снежня мы вандравалі па гомельскім Палесе. Гэтым разам разам з нашым аранжыроўшчыкам Максімам Осіпавым і спявачкай Лерай Зверавай. Знаёмімся. Лера Зверава, маладая спявачка, працуе супольна з прадзюсарам Паўлам Клышэўскім, які піша для яе большасць песень. Па размеркаванні працуе настаўніцай музыкі ў дзіцячай школе горада Чэрвеня. Русалочка, купалочка, где ж твоя Наталочка? Где ж твоя Наталочка? На море купалася. Гары, два, тры, гульню пачалі. Гары, гары, ясна, каб не згасла, глянь на неба, птушкі ляцяць, на весь свет крычаць, курлы, курлы, не дагоняць нас яны. Стою я на сонейку, стою на завалинцы. Ой, гару, гару ясно, ой, гару, гару жарко. А чаго ж ты гарыш? Хочу красную девицу. А якую? Тебе молодую. Дзеці і дарослыя Ельскага раёна, якія ашчадна захоўваюць спрадвечную культуру сваіх продкаў, сёння ладзяць для нас з вами масленічныя гульні. Раз, два, тры, гульню пачалі. Зара, зараніца, чырвона дзявіца, па полю хадзіла, ключы загубіла. Ключы залатыя, ленты колерныя. Раз, два, не зявай, а бяжы, даганяй. Зара, зараніца, чырвона дзявіца, па полю хадзіла, ключы загубіла. Ключы залатыя, ленты колерныя. Раз, два, не зявай, а бяжы, даганяй. Вёска Казлы вядомая з сярэдзіны 19 стагоддзя, дзе яна значылася ў спісе населеных пунктаў Мазырскага павету. Там было запісана, што Казлы — гэта хутар падгальскай сельскай абшчыны Скараднянскай воласці. У 1909 годзе тут было 14 двароў, дзе пражывалі 135 чалавек. На пачатку 30-х арганізаваны калгас «Чырвоны араты», а хутар набывае статус вёскі. Адкрываецца пачатковая школа. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Хай раб Божий Василь наядаецца, напіваецца, а як наесца, хай есць яго туга па родным доме, хай па сям'і сваёй сумуе, дачушку маю Людмілку хай мілуе. А калі па вуліцы пахаджвае, каб у чужыя варота не заходзіў, у чужыя вокна хай не заглядвае. Хай туга яго па родным доме томіць у дзень апоўдні, уночы апоўначы. І каб ён любіў сваю сям'ю і нікуды ад яе не адлучаўся. Ад гэтага часу і прысна ва векі вякоў. Вы зразумелі, што пятніца на масленічным тыдні называлася цешчыны вячоркі. Субота ж мела назоў залоўкіны пасядзелкі. Дарэчы, тут у Казлах існуе свой варыянт рытуалу калодка. Дзеўчына адкупаецца ад хлапцоў блінамі, каб тыя не пасадзілі яе на веснічкі. Гэткая ж вясёлая і гумарная песня сёння набывае новае гучанне дзякуючы аранжыроўшчыку Максіму Осіпаву і спявачцы Леры Зверавай. Ну, мы сейчас запишем основную часть, а потом будем смотреть, где, куда, что дописать. И будет пожелание такое, может быть, не так, знаешь, не так выпивать серьезно. Тут текст вообще дурацкий, нелепый. То есть, или сделать вообще слишком печально, это такое страдание, я не знаю. Я пародирую твою манеру. Я тебе намычал, просто для меня это высоко очень было. Як на нашай вуліцы, як на нашай вуліцы, усе хлопцы разбойцы, усе хлопцы разбойцы. Не-не-не, так не уходи, не-не. Не гуляли, не приходили, не гуляли, зеленая елка, зеленая. Не приставали, не гуляли, не приставали, не гуляли, зеленая. Мы працягваем назіраць за вясёлымі масленічнымі гульнямі і забавамі. Наперадку мінулае святкуем масленіцу ў вёсцы Казлы Ельскага раёна. Не спявалі, не гуляли, не спявалі, не гуляли, зеленая елка, елка зеленая. О, красная девица! Уже прошла метелица. Тесто мешается, печи блины выпекаются, а те молодая девка замуж собирается. Лепш я от вас блинцами откуплюся, чем на плоте мотать ногами. А ну давай блинцы, мужики, а ну подходи, блины, будем тестоваться. О, блинцы хорошие. Ага. Живешь, справляешься, что робишь, як з моим братом живешь. Ой, вялікі вам дзякуй, што завіталі да нас. Чакала? Чакала, вельмі чакала і вельмі рада вам. Так чаго ж мы стаім? Праходзьце ў хату, Ай, ну, калі ласка. добра, праходзьце. Нагадаю, што гэтым разам праграма «Наперад у мінулае» ў вёсцы Казлы Ельскага раёна. У кастрычніку 1943 года нямецка-фашысцкія акупанты спалілі вёску. Загінулі каля 30 жыхароў. На сённяшні дзень у Казлах засталося ўсяго 38 чалавек, сярод якіх самаму маладому 54 гады. О, кажуць, Хоць як роўны блін, так і добрае доўгае жыццё роўнае. Так ці не погадай. так? Так. А вось калі блін пасярэдзіне прыпечаны, дык гэта вельмі добры і верны муж. А калі па баках, дык да суседа. Не кажы таке. Ой, Я не, пра не, не. добры Мой верны, мой верны. Дзяўчаты, Добры вы такія пышныя, здаровыя, будзе багатае здароўе. Так. Дзякую. А О, калі добра. ў бліне дзірачкі ёсць, столькі дзетачак будет у хаце. Па лаўках все па лаўках да па печках. А кажуць, калі блін прыгожы да румяны, то і здароўе такое ж будзе. Вот, дай Божа ж. Що у нас буде? Як я уже соскучилася по тим пісням, як спявалі ми, дзяўчаты. Кому заспяваем, заспяваем. Ой, Ты давай. нашу медвежанскую помнишь, там, где богатые девки добро живут? Так пошли разом, пошли. А ты, что не хочешь замуж, ты то Так вон нас заберите с собой, нет? Вы сами себе будете. У Казлах пад Ельскам на Гомельшчыне святкуюць шырокую масленіцу, якая распачыналася ў чацвер. Ён, дарэчы, насіў сваю красамоўную назву «Разгуляй». Святкаванні разгортваліся ва ўсю моц. Людзі пазбаўляліся кепскай энергіі, назапашанай імі за зіму. Мы ж у сваю чаргу можам энергетычна падсілкавацца, зазірнуўшы ў нашу студыю гуказапісу да Максіма Осіпава і Леры Зверавай. Бридж надо будет сделать тоже как-нибудь, чтобы он был эмоциональный такой, на разрыве, в принципе. Я буду долго соображать. Так оно же и так нормально, типа, ну на одной. Не, если получится, будет кайфоля вообще. А если еще и потюните, вообще класс. В принципе, надо как-то каким-то образом раскачать, вот раскачать такую вилочку. А сегодня у нас масленка, масленка. У памежным Ельскім раёне сёння для нас з вами ладзяць абрад развітання з зімою, масленіцу. Песні, танцы, гульні і, натуральна, бліны. Усе атрыбуты свята ў наяўнасці. Нам застаецца толькі частавацца. Ой, ля-ля, рано, ластаўка, ластаўка, залезь я на высока, высока. Ой, лялю, рано, высока, высока, бачыць яна далёка, далёка. Ой, лялю, рано, далёка, далёка, што деется, деется. Ой, лялю, рано, деется, деется. Девять хлопцаў женятся, Адным ладам сеялі, сеялі, а мы проса вытапчам, вытапчам. Адным ладам вытапчам, вытапчам. А чаго ж вы хочаце, хочаце? Адным ладам хочаце, хочаце. А нам трэба дзяўчына, дзяўчына. Адным ладам дзяўчына, дзяўчына. А ў дзяўчыны імя ёсць, імя ёсць. Адным ладам імя ёсць, імя ёсць. А нам трэба Вікачка, Вікачка. Адным ладам Вікачка, Вікачка. Бяжы! Вы пачынайце. А мы проса сеялі, сеялі. Адным ладам сеялі, сеялі. А мы проса вытапчам, вытапчам. Адным ладам вытапчам, вытапчам. А чаго ж вы хочаце, хочаце? Адным ладам хочаце, хочаце. А нам трэба дзяўчына, дзяўчына. Адным ладам дзяўчына, дзяўчына. А ў дзяўчыны імя ёсць, імя ёсць. Адным ладам імя ёсць, імя ёсць. А нам трэба Лізанька, Лізанька. Адным ладам Лізанька, Лізанька. Бяжы! Весна, весна, весняночка, гэй, весняноч. Дзе ж твая дочка, коханочка, гэй, коханоч. А мая дочка сядзіць у куточку, гэй, у куток. Ды шые ж вона свайму баценьку, гэй, сорочек. Ды шые ж вона ільняную, гэй, ільняну. Свайму баценьку коханому, гэй, коханому. Зразумела, што галоўная гераіня свята, натуральна, масленіца, якую увасабляла наўмысна зробленае пудзіла. Спальвалі масленіцу ў нядзелю у знак знішчэння старога і нараджэння новага. Крыху патлумачу, пудзіла масленіцы уяўлялася сялянамі сімвалам дабрабытку і пладавітасці, таму попел ад яе раскідвалі па палях. Мы абавязкова вернемся ў вёску адразу пасля таго, як паназіраем, на якім этапе знаходзіцца працэс стварэння новай песні. Активнее, только такие та ду ду да ду да ду да ду. Забілі, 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 ого! Фу, не попала, да? Не попала, да, Ну, сейчас. давайте еще раз. Забили, забили. Ну, не верю про забили, уходишь, понимаешь? Все, добре, Джазуха, привет, поехали. Go, go, go. навальніцу на поўдні краіны. Наша каманда рухаецца за сонцам у цэнтральную Беларусь. Вы ж вяртайцеся ў Мінск, у студыю гуказапісу. Чуть-чуть манерки добавь еще так. Били жабу на колодцы, поделили по лапошцы, поделили по лапошцы. Ну, нормально, но низковато. Давай со второй половинки. Первая была вообще классная. Еще раз качай. А Миколцы цела жабка, а Миколцы цела жабка. Есть. А за гэты час супольнымі намаганнямі была створаная новая аранжыроўка на песню «А на нашай вуліцы ўсе хлопцы-разбойцы». Слухайце, ацэньвайце яе ў выкананні Леры Зверавай і вяртайцеся да нас роўна праз тыдзень. Працягнем святкаванне на Любаншчыне. Чакаю.